Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. Ля мікрафона Вікторыя Крывапуст. Час распачынаць радыёпраграму «Навагрудскія навіны». Сёння панядзелак, на календары 20 ліпеня. Якія цікавыя падзеі адбыліся, раскажу зараз. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко на адкрыцці міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску уручыў галоўную ўзнагароду 34-га міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу беларусцы Лізавеце Цупрык. Беларуска набрала максімальную колькасць балаў па выніках 2 дзён міжнароднага дзіцячага конкурса «Віцебск». У першы конкурсны дзень юная выканаўца праспявала песню з мультфільма «Чараўнік краіны Оз». У другі конкурсны дзень яна выйшла на сцэну з кампазіцыяй «Мой дом», якую спецыяльна для яе напісаў кампазітар Валерый Шмат у суправаджэнні Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі імя Михаіла Фінберга. Лізавета Цупрык уразіла членаў журы магутным вакалам. У абодвы дні усе суддзі далі ёй максімальную колькасць балаў. 16 ліпеня фестывальны «Віцебск» афіцыйна прыняў статус міжнароднай сталіцы мастацтваў. Легендарная сцэна летняга амфітэатра дала старт 35-му юбілейнаму музычнаму святу. Урачыстая цырымонія традыцыйна прайшла пры ўдзеле прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі. Арганізатары паднеслі кіраўніку дзяржавы сімвалічны падарунак – эксклюзіўную кампазіцыю славянскага адзінства з 35 васількоў. На сцэну выйшлі дзясяткі найпапулярнейшых выканаўцаў і калектываў. Свае лепшыя хіты падарылі Олег Газманаў, Таісія Павалій, Ані Лорак, Тацяна Буланова, ансамбль «Песняры», Пётр Елфімаў і многія іншыя. Таксама на адкрыцці міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску былі ўручаны 2 спецыяльныя ўзнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва, да міру і ўзаемаразумення. У Польшчы зафіксаваны імклівы рост колькасці злачынстваў на глебе нянавісці ў адносінах да грамадзян Украіны. Аб гэтым піша выданне «Факт» са спасылкай на газету «Рэч Паспаліта». Паводле апошніх звестак паліцыі, за першыя 6 месяцаў бягучага года украінцы падалі ў польскія праваахоўчыя органы 180 адпаведных заяў. Колькасць падобных зваротаў вырасла на 30% у параўнанні з мінулым годам. Калі гэтая тэндэнцыя захаваецца, то да снежня колькасць такіх заяў можа дасягнуць рэкорднага ўзроўню. Часцей за ўсё украінцы скардзяцца на збіццё і праявы агрэсіі. Сімвалам крызісу стаў нядаўні рэзанансны выпадак у Бельска-Бяле, дзе ў гарадскім аўтобусе 11-гадовыя украінскія дзяўчынкі падвергліся славеснай агрэсіі з боку 54-гадовага мужчыны. Пракуратурай Навагрудскага раёна распачата крымінальная справа ў дачыненні да жыхара Навагрудскага раёна за ўчыненне злачынства, прадугледжанага артыкулам 186 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь. Устаноўлена, што, будучы ў стане алкагольнага ап'янення, знаходзячыся на месцы жыхарства падчас чарговага сямейна-бытавога канфлікту, грамадзянін рабіў рукой удушэнне сужыцельніцы, выказваў пагрозы расправай, забойствам. У сувязі з гэтым у яе меліся падставы баяцца ажыццяўлення дадзеных пагроз. Падазроны характарызуецца адмоўна, не працуе, злоўжывае спіртнымі напоямі. Раней неаднаразова прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці, у тым ліку за праванарушэнні супраць грамадскага парадку. У адпаведнасці з артыкулам 186 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь пагроза забойствам, прычыненнем цяжкіх цялесных пашкоджанняў або знішчэннем маёмасці агульнанебяспечным спосабам, калі меліся падставы баяцца яе ажыццяўлення, караецца грамадскімі працамі, або штрафам, або папраўчымі работамі на тэрмін да 1 года, або арыштам, або абмежаваннем волі на тэрмін да 3 гадоў, або пазбаўленнем волі на той жа тэрмін. 22 ліпеня старшыня Навагрудскага раённага выканаўчага камітэта Чаркоўскі Сергей Сергеевич будзе праводзіць прыём грамадзян і юрыдычных асоб з 8 да 13 гадзін у раённым выканаўчым камітэце. У гэты ж дзень старшыня Навагрудскага раённага савета дэпутатаў Святлана Мікалаеўна Каралько будзе праводзіць прыём грамадзян і юрыдычных асоб з 8 да 13 гадзін у райвыканкаме, а з 14:30 да 15:30 у Любчанскім сельскім выканаўчым камітэце. Прыём ажыццяўляецца па папярэднім запісе. Запіс па тэлефоне 8 015 97 4 26 39. Запіс завяршаецца за 1 працоўны дзень да прыёму.
У мінулы чацвер адбыліся адзіныя дні інфармавання. У працоўных калектывах абмяркоўвалі актуальную для кожнага чалавека тэму «Бяспека ад кібератак да правілаў на дарогах і вадзе». У зале пасяджэнняў Навагрудскага райвыканкама старшыня прэзідыума Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Уладзімір Каранік сустрэўся з работнікамі устаноў культуры, сацыяльнай абароны і ідэалагічнага актыва раёна. Уладзімір Сцяпанович пачаў сустрэчу прызнання ў каханні да Навагрудчыны. Ён адзначыў, што заўсёды прыязджае сюды з асабістым пачуццём. Прыемна бачыць, як раён развіваецца, але яшчэ прыемней сустракаць людзей, якія тут жывуць і працуюць. Менавіта гэты шчыры клопат аб людзях і стаў адпраўным пунктам для абмеркавання тэмы бяспекі. І, як падкрэсліў Уладзімір Сцяпанович, пытанні бяспекі жыццядзейнасці выходзяць на першы план ва ўсіх сферах жыцця. Галоўны акцэнт у сваім выступленні госць зрабіў на кіберзлачыннасці. Было адзначана, што гэта з'ява сучаснага жыцця, якая сёння ўяўляе сур'ёзную пагрозу. Лічбы гавораць самі за сябе. Доля кіберзлачынстваў кожны год павялічваецца і ўжо складае больш за трэць ад усіх. Штодня фіксуецца каля 50 такіх інцыдэнтаў. Ашуканцы дзейнічаюць не з дапамогай складаных тэхнічных прыбораў, а перш за ўсё праз псіхалогію. Яны выкарыстоўваюць нашы слабасці, страх, давер, жаданне дапамагчы і знаходзяць самыя ўразлівыя групы, асабліва дзеці і пажылыя людзі. Першыя яшчэ не маюць дастатковага жыццёвага вопыту, другія страчваюць прычаснасць мыслення ў стрэсавых сітуацыях, асабліва калі размова ідзе аб блізкіх, падкрэсліў Уладзімір Каранік. У час выступлення старшыня прэзідыума НАН прывёў канкрэтныя прыклады жыцця і падкрэсліў, што мала выконваць правілы кібербяспекі самім. Важна яшчэ навучыць сваіх дзяцей і пажылых сваякоў. Таксама даў канкрэтныя і дзейсныя рэкамендацыі, выкананне якіх можа зберагчы ад фінансавых страт і непатрэбных стрэсаў. Если анализировать статистику о том, что киберпреступления все равно увеличиваются, и рост на уровне 30% от всех преступлений, это преступления кибернаправленности, и в структуре они увеличиваются, то можно сделать вывод, что нам есть еще над чем работать. Но если посмотреть цифры в других странах, если посмотреть показатели, которые были еще 5-6 лет назад, когда мы видели всплеск киберпреступности, можно сказать, что государство сумело выстроить эффективную работу, и количество этих преступлений не полностью находится под контролем, но снижается, растет не такими темпами, как могло, и грамотность наших граждан увеличивается, а самое главное, количество привлеченных к ответственности тоже резко возросло. То есть мы формируем четкое понятие, что ни одно преступление безнаказанным не останется. И параллельно работаем с нашими гражданами для того, чтобы они своей бдительностью не создавали для злоумышленников предпосылок и условий для совершения преступлений. У рамках адзінага дня інфармавання таксама абмяркоўваліся правілы бяспечных паводзін у розных сітуацыях. Асобая ўвага была ўдзелена пытанням пажарнай бяспекі. Статыстыка гаворыць, што паводле інфармацыі МНС за апошнія 5 гадоў на вадаёмах Рэспублікі Беларусь патанулі 1984 чалавекі, у тым ліку 132 дзіцяці. У 2025 годзе патанулі 282 чалавекі, у тым ліку 12 дзяцей. У 2026 годзе ў выніку закрыцця верхніх дыхальных шляхоў вадой, асфіксіі, загінула 67 чалавек, з іх 4 непаўналетнія. Выратавана 40 чалавек, з іх 10 дзяцей. Пры гэтым Уладзімір Сцяпанович акцэнтаваў увагу на навучанне дзяцей правілам бяспекі. Бо прывіць дзіцяці навыкі правільных паводзін у крытычнай сітуацыі могуць толькі бацькі і школа. Свае каментарыі пакінулі Ганна Апанович и Андрей Лапко. Будни, вот обычные рабочие наши, да, они где-то притупляют нашу бдительность, где-то забываем мы о вопросах безопасности, которые всегда актуальны. Вот я как родитель 2 детей, да, один из них является младшим школьником. Вот, считаю, что эти вопросы безопасности очень актуальны. Владимир Степанович, как всегда, на живых примерах, скажем так, акцентировал внимание, на чем стоит, скажем так, заострить внимание свое, повторюсь. Вот. Это и опять-таки это кибербезопасность, которая вот от смартфона начинается до компьютера, да, она как и для пенсионеров актуальна, так и для школьников. Скажем так, обязательно освещу эти вопросы дома для своего младшего школьника. Вот. Ну и опять-таки считаю, что опасная среда начинается уже за порогом дома, поэтому еще раз проработаю с ребенком все эти вопросы, как себя на воде вести, как в лесу и в принципе, да, и в том числе
скажем так, на дороге. Поэтому вот эти все вопросы актуальны. Спасибо, что еще раз акцентировали наше внимание, вот, заострили. Ну, достаточно полезно было. Постараюсь без потери информации довести все до домашних. Мы живем в обществе наших друзей, семьи, коллег, сотрудников. И если мы попадаем в такую ситуацию, то обязательно нужно с кем-то говорить, с кем-то обсуждать, даже когда мошенники это запрещают. И можно подумать, что объективный взгляд взрослого человека, другого человека, он сможет остановить эту беду. Напрыканцы сустрэчы удзельнікі атрымалі магчымасць задаць хвалюючыя пытанні і атрымаць на іх разгорнутыя адказы. На тэрыторыі цэнтральнай раённай бальніцы адкрыўся новы дзіцячы гульнявы комплекс. Гэты яркі і сучасны куток дзяцінства з'явіўся дзякуючы рэспубліканскай прома-акцыі «Руб Белтэлекам». Свята нашага двара разам з Ясна. Яна з вялікім поспехам праходзіць па ўсёй краіне, дорачы дзецям радасць і новыя магчымасці для гульняў. Открыла сустрэчу наместник старшыні Новогрудского райвыканкама Людмила Мороз. Наверное, самое главное, что есть у каждого из нас, это наши дети. Наши дети – это наше будущее, это наше все, и мы, взрослые, для наших детей делаем, все необходимое. И сегодня замечательный праздник, поскольку в Новогрудском районе появляется еще один объект, где будет очень много хороших эмоций, где наши дети будут проводить с пользой время. На тэрыторыі бальніцы з'явілася асаблівае месца. Гэта яркі гульнявы комплекс, які стаў сапраўдным астраўком радасці. Зараз у маленькіх пацыентаў і дзяцей суседніх дамоў ёсць прастора, дзе можна забыцца пра бальнічныя будні, удосыць пабегаць і проста пабыць дзецьмі. Бяспечныя арэлі і горкі – гэта не проста інвентар, а лепшы спосаб падняць настрой і зарадзіцца энергіяй для больш хуткага выздараўлення. Першы дзень працы пляцоўкі ператварыўся ў сапраўднае свята, якое арганізавала каманда «Белтэлекам». Самай раніцы тут гучала музыка, а паветра было напоўнена дзіцячым смехам. Рабяты з азартам удзельнічалі ў конкурсах, танчылі да ўпаду і падпявалі каханым героям мультфільмаў. Аніматары не давалі сумаваць нікому, яны сталі душой свята, ператвараючы кожнае імгненне ў маленькі цуд. Мора мыльных бурбалак, рознакаляровыя паветраныя шары і шчырыя усмешкі. Адкрыццё комплексу падарыла ўсім прысутным зарад цяпла і веру ў тое, што нават у самых сур'ёзных месцах заўсёды знойдзецца час для шчырай весялосці. Гэта падзея сапраўды застанецца ў памяці як адзін з самых светлых і добрых дзён. Мне нравится эта площадка, я живу в квартире, и поэтому мне есть где поиграть. Мне очень она нравится, и она сделана на территории больницы, поэтому деткам, которые в больнице лежат, можно будет где поиграть. Не секрет для всех, как это тяжело, когда дети болеют, когда им плохо, болит головка, болят ножки, не хочется ни бегать, ни прыгать. А еще тяжелее, когда ты лежишь в больнице, скучаешь, тоскуешь, тебе делают уколы, и ты только и слышишь, как ребенок плачет. Тяжело и ребенку, и маме, которая вместе с ним. Но как это здорово, когда открываются такие замечательные площадки, когда ребенок может немножко отвлечься от своей болезни, поиграть, побегать, попрыгать. Это просто здорово. Мы на праздник попали абсолютно случайно. Мы проходим медкомиссию в детский сад. Но это было удивительно, это было замечательно. Дети бегают, танцуют, но мы тоже сейчас пойдем также бегать и танцевать. Пришли с ребятами на прививку, и попали на такую площадку интересную. Уже, можно сказать, ребенок и забыл про эту прививку, так что я думаю, такая площадка будет очень уместна здесь. Спасибо. Часта мы ўспрымаем Белтэлекам як тэхнічнага правайдера, але акцыя «Свята нашага двара разам з Ясна» паказвае кампанію з іншага боку. Гэта не пра хуткасць перадачы дадзеных, а пра хуткасць, з якой дзеці знаходзяць новых сяброў, і пра шчырыя усмешкі, якія з'яўляюцца, калі прыходзіць сапраўднае свята. Каментарый даў начальнік Новогрудскага участка электрасувязі Слонімскага зональнага вузла электрасувязі гродзенскага філіала РУП Белтэлекам Захар Черник. В 2023 году было проведено мероприятие праздничное, была открыта в городском парке первая горка, это по счету вторая горка, открыта для детей. По нашей области данное мероприятие еще прошло в Островце и планируется в
с Маргонией. Адзначым, што ў добраўпарадкаванні гульнёвай зоны на тэрыторыі ЦРБ, якая размясцілася непадалёк ад дзіцячай паліклінікі і дзіцячага аддзялення, удзел бралі работнікі Навагрудскага СМУ і самой бальніцы. Информация Зонального центра гигиены и эпидемиологии. На связи Петр Громыко. Напоминаем о ключевых правилах профилактики кишечных инфекций. Выбирайте свежие, качественные продукты. Проверяйте сроки годности, целостность упаковок. Делая покупки, обращайте внимание на то, в каких условиях хранятся продукты. В случае возникновения сомнений в качестве товара от покупки лучше воздержаться. Отделяйте сырое от готового. Старайтесь разделить хранение готовых и сырых продуктов, использовать для приготовления отдельные ножи и доски, потому что в сырых продуктах, мясе, птице и морских продуктах могут быть опасные микроорганизмы, которые могут попасть во время хранения в приготовлении пищи и на другие пищевые продукты. Кроме этого, хорошо прожаривайте и проваривайте продукты. При тщательной тепловой обработке, а это не ниже 70 градусов, погибают практически все опасные микроорганизмы. Разогретые супы, доводите их до кипения, а готовность мяса или птицы определяйте по цвету сока. Он должен быть прозрачным, а не розовым. Храните продукты в холодильнике. Не оставляйте приготовленную пищу при комнатной температуре более 2 часов. А скоропортящиеся блюда храните в холодильнике, потому что при комнатной температуре микроорганизмы размножаются очень быстро, а при температуре ниже 5 градусов и выше 60 градусов процесс замедляется или вообще прекращается. Ну и, конечно, поддерживайте чистоту. Обязательно мойте руки после туалета, перед приготовлением пищи. Тщательно мойте все поверхности и кухонные принадлежности. Боритесь с грызунами и насекомыми. Рубрика «Азбука безопасности». Информацию дает старший инспектор сектора пропаганды и взаимодействия с общественностью райотдела МЧС Наталья Фастенкова. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели! Уборка урожая – один из важнейших этапов сельскохозяйственных работ. Несоблюдение правил безопасности во время уборки может привести к пожарам и, как следствие, большим материальным убыткам. Особое внимание аграриям следует уделить исправности, а также укомплектованию техники, зерносушилок и зерноскладов первичными средствами пожаротушения в полном объеме. Все лица, задействованные в уборке урожая, должны знать и соблюдать правила безопасности, а также владеть навыками действий в случае возникновения пожара. Транспортные средства перед допуском к работе необходимо тщательно проверить, при необходимости привести их в исправное состояние, очистить от накопившейся соломистой массы и пыли. В местах работы комбайнов должна постоянно находиться пожарная или приспособленная для целей тушения огненных ЧП техника. В непосредственной близости от уборки зерновых на случай возникновения пожара рекомендуется нахождение трактора с плугом с целью ограничения его распространения. Запрещено курить, производить работы с применением открытого огня в хлебных массивах и вблизи них. При возникновении пожара на хлебоуборочных агрегатах необходимо принять меры к выводу агрегата за территорию места уборки и его тушению. Лица, занятые на уборке урожая, должны пройти противопожарный инструктаж. Таким образом, соблюдая эти нетрудные правила безопасности, можно создать все условия для исключения возникновения пожара. Самую актуальную информацию вы можете найти на нашем сайте grodno.mchs.gov.by. Берегите себя и тех, кто живет с вами рядом. СВОТ напоминает, профилактика предотвращает, а ваша бдительность спасает. Не оставляйте детей у воды без присмотра. І гэта ўсе навіны на сёння. З вамі была Вікторыя Крывапуст. Сустрэнемся ў сераду.